Всем привет, друзья! Сегодня мы начинаем такую рубрику «Больница Ньюс» и опрашиваем людей, которые пострадали от наших силовиков. Вот. Первая история в рубрике «Больница Ньюс» – это история гродненца Василия Дедовца. Дедовца, да? Дедовец. Ага. У Гродзенскай вобласці за час правядзення вулічных акцый і стыхійных мітынгаў па медыцынскую дапамогу звярнуліся каля 150 чалавек. Па стане на 17 жніўня у бальніцах вобласці працягваюць знаходзіцца 14 чалавек. У бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі на дадзены момант знаходзіцца 7 чалавек. Асноўныя траўмы, якія сталі падставай для шпіталізацыі ў дадзенай установу аховы здароўя, удары мяккіх тканін, траўмы канечнасцяў, грудной клеткі, жывата, галавы. Ёсць пацыенты з цяжкімі цялеснымі пашкоджаннямі. Усім пацярпелым аказана неабходная медыцынская дапамога ў поўным аб'ёме. Стан іх стабілізаваны. Проходит минуты-две, студенты быстро замечают, как выезжают две машины со стороны социалистической. Они быстро убегают. Я, естественно, соображаю все в последний момент и убегаю в последнюю очередь. Проходит не больше минуты. Они взламывают дверь, начинают меня избивать. Вся опухшая голень на правой ноге. Здесь гематома. Здесь тоже были синяки. То есть они меня били в том числе и по голове.